Гостем программы на Еврорадио кандидат у студию сегодня является кандидат от партии БНФ Рыгор Кастусёў. Скажите, ласка, кто ці які у вас идеал политичного лидера? Добрый день. Скажу одразу, что я ніколі у жыцці не ствараў сабе ідэалаў, і таму і палітычнага ідэала такога няма. Ваша улюбёная книга? Таксама няма такой адназначна адной кнігі, вот, якую б я чытаў, перачытваў. Я чытаю ўсё падрад, што пападае мне ў рукі, і такой адной кнігі, вот, на якую б я быў скіраваны цалкам, таксама няма. А ваша тады любимая песня? Вот, скажем, вот сели вы, задумаліся і міжволі там пра сябе пачалі мырмытаць нешта. Ведаеце, вот самая любимая песня это все-таки песня «Магутны Божа», але калі яна гучыць у выкананні добрага ансамбля, такога магутнага. Вот, як, напрыклад, гучала на фестывалі «Магутны Божа» ў Магілёве. На ваш погляд, у колькі заробак прэзідэнта павінен перавышаць заробак, да прыкладу, настаўніка? Не нашмат, не ў шмат разоў дакладней. Конечно, прэзідэнт павінен атрымліваць прыстойны заробак, але і настаўнік павінен таксама атрымліваць прыстойны заробак. Таму што з настаўніка пачынаецца і прэзідэнт, падрыхтоўка і прэзідэнта, і інжынера, і ўрача, і рабочага, і дворніка. Як вы ставіцеся да сексуальных меншасцяў? Я ўжо не адзін раз выказваўся на гэту тэму, і я да іх стаўлюсь са шкадаваннем. Я лічу, што не варта выпячваць якія-то рэчы на паказ. Гэта я называю паказухай. Вот такімі адносіны. Я іх шкадую. Скажите, кай ласка, з сабой колькі ўзялі грошай? Ну, зараз у меня ў кармане, наверное, 1050 беларускіх, дакладна ведаю, і каля 100 доляраў. Як дома вы звяртаецеся да сваёй жонкі? Называю я Ларыса, Ларыска. Распавядзіце пра самую важную сямейную традыцыю. Ну, такая дробязная сямейная традыцыя, яна яшчэ была у нашай сям'і, калі я быў маленькі, калі я жыў з бацькамі, мы заўсёды вечарам збіраліся на вячэру разам, усёй сям'ёй. Таму што раніцай звычайна сабраць цяжка ўсіх разам, в абед таксама, а ўжо вечарам, перад тым, як класціся спаць, абавязкова добра вячэралі, і вся сям'я была ў зборы. І калі я ўжо жаніўся, і ў мяне з'явіліся дзеці, вось такі падыход у нас застаўся і ў маёй сям'і. На жаль, зараз уже дзеці раз'ехались, мы такі ўжо двух з жонкай, но ўжо ў двух з жонкай, калі мы паціхоньку пасядзім. Ну, а яшчэ абавязкова, вот, каб не забыць, абавязкова сямейныя святы мы собираемся. Это дні нараджэння каго-небудзь з сям'і, або вяселля, або нават адзначаем і дзень нашага знаёмства з жонкай. Калі ўзяць сённяшні наш календар і паглядзець на чырвоныя дні гэтага календара, якія святы вы б выкраслілі з яго, а якія б, наадварот, дапісалі? Ну, абавязкова б я дапісаў 25 сакавіка, адназначна. Гэты дзень павінен быць дзяржаўным. Свята кастрычніцкай рэвалюцыі для мяне, яно пастольку-пасколькі, ну, пакінуць для тых людзей, хто хоча яго адзначаць, але гэта не дзяржаўнае свята. Вы ведаеце, колькі каштуе сёння пляшка гарэлкі? Ну, прыкладна ведаю. Розныя сарты, таму кошт на гарэлку розны, ад якасці. Ну, прыблізна. Ну, сярэдняя. Сярэдняя где-то каля 20 тысяч. Калі ўзяць ад самай нізкай якасці да самай высокай якасці, ну, але калі ёсць самыя такія добрыя наборы, то там ужо і пад 100 тысяч. Колькі, на ваш погляд, павінна каштаваць гарэлка? На мой погляд, яна павінна каштаваць на ўзроўні еўрапейскіх краінаў. Але ў той час яна павінна быць і даступнай. Вот як эту сярэдзінку знайсці, ну, тут трэба думаць. Все-таки кошт у нас павінен адпавядаць тым заробкам, якія людзі атрымліваюць у сярэднім па краіне. Але і не дзешава таксама. Таму што калі зашмат дзешава, то гэта таксама будзе, ну, спрацоўваць на адмоўную справу, людзі будуць співацца. Але калі занадта дорага, то пачнецца спекуляцыя. Вось тут трэба выбіраць сярэдзінку.
Дарэчы, вось вы ці ставіце дома самі там якое-нибудь віно хатняе, ці можа самагонку гоніце? Сам я не, а раней спрабаваў ставіць сокі, налівачкі. Ну, зараз мяне в этом плане выручае цёшча. У плане наливочек ці ў плане самагоначкі? Ну, і таго, і другога. Лічыцца, што сяброў, сапраўдных блізкіх сяброў у чалавека бывае нешмат. Колькі ў вас сапраўды блізкіх сяброў і ці ўдзельнічаюць яны зараз у вашай выбарчай кампаніі? Адразу скажу, што сяброў у мяне шмат. Это сябры, якія заставаліся мяне па месцу жыхарства, і я з імі калі-нікалі сустракаюся, у нас сяброўскія адносіны, бо па месцу працы. Конечно, не ўсе ўдзельнічаюць у выбарчай кампаніі, таму што не ўсе могуць удзельнічаць. Але тыя, хто могуць, яны мне дапамагаюць. У якую паліклініку вы ходзіце, калі там раптам прыхварэеце? Ну, звычайна стараюсь хадзіць толькі ў шклоўскую паліклініку. Ці бралі вы калі-небудзь крэдыт, і калі бралі, то на што? Нет, у мяне прынцып у даўгі не залазіць, толькі ў крайніх выпадках, а ў дзяржавы тым больш. Крэдытаў ніколі ў жыцці не браў. Не давяраеце дзяржаве? Не давяраю. Ну і на заканчэнне гэтага блоку, калі раптам вось так узгадаецца адразу ў галаву, раскажыце анекдот. Ну, мне вось успамінаецца анекдот у звязку з выбарамі, анекдот пра Чукчу. Я не хочу пакрыўдзіць чукчаў, але вот гэты анекдот тычыцца бульбы, калі чукчам у тундры пасадзілі бульбу і прыехалі па восені правераць, а ці ўзышла бульба, то оказалось, что эта бульба не взошла. И Чукчу запытали, так где же бульба поделась? А он отказывает, что Чукча хотел кушать. И поэтому бульбу ту, что посадили, я одразу выкапывал и уже ел. Вот это что? Намек, что как падтрымаць ураджай, треба не только посадить, а его треба еще и опрацаваць, и окучваць, и доглядать, и от колорадских жуков спасать. Треба працаваць. Тады будзе вынік.